Сардэчна вітаю вас, паважаныя слухачы, і запрашаю праслухаць гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка» на беларускай мове. У гэтай праграме мы знаёмся са зместам Бібліі, якая адкрывае нам духоўныя праўды пра Бога, Ісуса Хрыста, Духа Святога і пра нас, людзей. Мы абмяркоўваем біблійныя духоўныя ісціны і імкнемся даведацца, як прыстасоўваць Божыя духоўныя прынцыпы да свайго штодзённага жыцця. Спадзяюся, што ты праслухаеш гэты выпуск праграмы «Добрая вестка» і ў выніку таго знойдзеш для сябе нешта карыснае і практычнае для твайго далейшага ўзросту ў пазнанні Бога і Хрыста, гаворыць Юрка Рапецкі. Веру ў адзіннага Бога Айца, усеўладарнага, шчодрадаўцу дабра, Тварца ненасытнай зямлі і неба спадчыннага, і ўсяго бачнага і небачнага. Веру несупынна ў адзіннага Бога Ісуса Хрыста, адзінароднага Божага Сына, у кожны кіў ягонага кста. Сын Божий народжаны над усімі намі, над усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівы Бог ад праўдзівага Бога. Каб цёмную сілу зла, сіла Бога паслужлівасці перамагла. Без яго не было нічога. Ён, каб вызваліць нас з грахоў, з чыстага неба на дол затаптанны сышоў і смела прыняў тленнае цела ад Духа Святога і Дзевы Марыі і чалавекам стаўся, каб пераняць пакуты людскія. Гэты за нас пры Понці Пілаце аддаўся ў рукі зямное ўладзе і быў крыжаваны, і канаў, і быў пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, узгодзя з Пісаннем. І ўзышоў неба Христос нябачным ззяннем, і сядзіць праваруч ад Айца, і прыйдзе зноў у славе нязмерклай, судзіць жывых і змерлых, і валадарству ягонаму не будзе канца. Веру ў Духу Святога, што сыходзіць ад самога Бога, каму нароўні з Айцом і Сынам пакланяемся, не лічачы рокаў, і славым належным чынам, які вяшчаў праз прарокаў. Веру, значыць, жыву у кефальную і апостольскую царкву, веру і тым жыву, веру і тым існую, у Богам дадзеную, а значыць святою Беларусь праўкрасную самую. Перад ёю, як перад мамаю, хілю галаву, верны паклонну даскону. Спавядаю адзінна хшчэння, як ад грахоў збавення, а ні на кога не ў крыўдзе, чакаю, як лепшых часін, уваскрошання змерлых і жыцця тога веку, што прыйдзе. Амінь. У гэтай гутарцы мы напаткаемся на словы апостола Паўла, якія нам не зусім падабаюцца. У 3 раздзеле паслання да рымлянаў ён піша пра тое, што мы ўсе аднолькава з'яўляемся грэшнікамі перад праведным Богам. Паводле ягоных словаў, мы ўжо высветлілі раней, што і іўдаі, і элены, гэта значыць у сэнсе язычнікаў, усе пад грахом, як напісана: няма ніводнага праведнага, няма нікога, хто разумее, няма нікога, хто шукае Бога. Усе збіліся з дарогі, усе разам зрабіліся нягодныя. Няма нікога, хто робіць дабро, няма аніводнага. Не ведаю, як ты, шановны слухачу, рэагуеш на такія словы,
Але быў такі час, калі я думаў сабе, я ўсё ж такі стараюся рабіць дабро іншым. Чаму апостол Павел тут жа паўтарае старазапаветныя словы, якімі сцвярджаецца, што кожны з нас спасовку Бога быццам бы не любіць і не шукае? Ды што мы збіліся з сцежкі праведнага жыцця, нават зрабіліся нягоднымі. Напэўна, моя мерка добрых намераў і ўчынкаў адрозніваецца ад меркі, якою карыстаецца аўтары Бібліі, у тым ліку і апостол Павел. Ён насамрэч паўтарае словы, запісаныя ў розных старазапаветных псальмах, і прыводзіць іх у агульны спісак. У выніку сказанага псалмаспеваком і апостолам Павлом мы заключаем, што чалавек сам па сабе Бога не шукае, і ў параўнанні з Гасподняй святасцю і праведнасцю мы ўсе далёка стаім ад Бога. Ужо дагэтуль у гэтым пасланні мы даведаліся, што чалавецтва ўвогуле пайшло сваім уласным шляхам, і з кожным днём многія пагатоў адступаюцца ад Бога. Што тычыцца ізраільскага народу, то ён быў выбраны Богам з тою мэтаю, каб праз яго перадаць і адкрыць усяму чалавецтву Божую волю пра тое, як нам ставіцца да Бога Ісуса Хрыста. Памятаем, што Ісус Христос сышоў на зямлю, калі нарадзіўся ў юдэйкі Мар'і, і прыблізна 3 гады хадзіў па ізраільскай зямлі і вучыў пра Бога, ягоную волю для нас, людзей. Яшчэ да прышэсця Хрыста Бог перадаў ізраільцянам свой закон, якога яны павінны былі трымацца, выконваць усе яго патрабаванні, але з цягам часу стала даволі ясным, што народ такіх загадаў дасканала не выконвае. І што тутака трэба ім рабіць? Перш за ўсё, ім трэба было прызнацца ў сваёй маральнай слабасці ды няздольнасці трымацца гасподніх запаведзяў. Як гэта можна было сказаць пра старазапаветны ізраільскі народ, тое ж можна і сказаць пра ўсіх людзей. Хоць нам часта здаецца, што мы стараемся рабіць добрыя рэчы іншым людзям, але гэта недастаткова. Бог, напэўна, ужо ведаў, што ніхто з людзей не зможа ў дасканаласці выконваць усе патрабаванні ягонага маральнага кодэксу. Хоць гэта было і так, самі ізраільцяне ўвогуле цешылі з таго, што закон быў упершыню перададзены ім, яны лічылі сябе асаблівым народам, важнейшым за іншыя народы. Многія габрэі стараліся выконваць патрабаванні закону, але гэта заўсёды канчалася няўдачай. Хацелася Богу дагадзіць нейкім чынам, але выконваць гэта паспяхова ніяк не выходзіла. Юдэі атрымалі закон ад самога Бога, калі язычнікі мелі закон Божы запісаны ў сваіх сэрцах, кажа апостол Павел. Колькі б хтосьці сярод юдэяў і язычнікаў не стараўся прытрымлівацца вышэйшага маральнага кодэксу, заўсёды справа канчалася няўдачай. Як апостол Павел пазней у пасланні кажа, тыя добрыя ўчынкі, якія хочаш і намерваешся зрабіць, ніяк не ажыццяўляюцца. І вось, на падставе нашых няўдачных старанняў мы ўсе прыходзім да высновы, што не можам з поўнай дасканаласцю трымацца гасподніх запаведзяў. У кожнага з нас не стае той Божай святасці або праведнасці, каб пастаянна жыць згодна з ягонымі пастановамі. З Божага пункту гледжання мы ўсе зрабіліся нягоднымі і неўмелымі жыць паводле гасподніх маральных прынцыпаў. Апостол прыходзіць да той высновы, што ўсё, што гаворыць закон, ён гаворыць да тых, хто пад законам, каб усе вусны змоўклі, і ўвесь свет стаўся падсудным Богу, бо ўчынкамі закону не будзе апраўдана перад Богам ніякае цела. Праз закон пазнаецца грэх, ён сказаў. Калі справа даходзіць да такога выніку, то ці ёсць нейкая дапамога або надзея на вырашэнне нашай дылемы? Тут жа апостол пачынае раскрываць цудоўны шлях,
який Бог праз свайго Сына Ісуса Христа адкрыў для кожнага чалавека, які шукае вызвалення ад грахоў і іхніх вынікаў, ды жадае поўнага апраўдання перад Богом. Апостол піша: «Але цяпер, незалежна ад закону, з'явілася праведнасць Божия, пра якую сведчаць законы і прарокі, праведнасць Божия праз веру ў Ісуса Христа для ўсіх вернікаў. Бо няма розніцы, бо ўсе зграшылі і пазбаўлены славы Божией, і апраўдваюцца дарма ягонай ласкай або мілатой праз выкупленне, што і ў Ісусе Христе, якога Бог паставіў у ахвяру прымірэння у яго крыві праз веру, каб выявіць сваю праведнасць праз дараванне раней учыненых грахоў у цярплівасці Божай, для доказу сваёй праведнасці ў цяперашні час, каб быць яму праведным і апраўдаць таго, хто веруе ў Ісуса». Апостол тут жа растлумачвае, што Бог паслаў Хрыста на зямлю дзеля нас, бо ў ім нясецца тое, што апостол называе Божай праведнасцю. Гэта значыць, праведнасць прыстасоўваецца таму чалавеку, які ўвераваў і працягвае спадзявацца на Ісуса Хрыста для свайго збаўлення. Это значыць, што вернік прызнаўся ў сваёй няздольнасці жыць дасканала па гасподніх запаведзях, што ў сапраўднасці ён грэшнік перед маральна дасканалым і святым Богам, і ён прызнае сваю патрэбу ў дараванні грахоў і змене ў сваёй душы. Кожны, хто веруе ў ахвярную смерць Хрыста на крыжы за чалавечыя грахі, ды ў воскрэсне збаўцы з мёртвых, і хто працягвае жыць з поўнай надзеі на Духа Святога для выконвання гасподніх запаведзяў, ён атрымлівае той слаўны статус апраўданага перад Богом, быццам бы ён ніколі не зарашыў. Проста часамі цяжка паверыць таму, што гэта так, але згодна з словамі апостола, гэтакім чынам Бог прымае нас у сваю сям'ю апраўданых. Бог ведае, што мы самі па сабе не можам выконваць усе ягоныя загады, таму і адкрыў для нас гэтакі цудоўны шлях для нашага апраўдання перад святым Богом. У лісце да вернікаў у Філіпах апостол пераказвае, як гэтае стаўленне Бога да тых, хто прызнаецца ў сваёй духоўнай слабасці і грэшнасці, ды спадзецца на Хрыста для свайго апраўдання перед Богом, зменьвае самога верніка і напаўняе яго вялікай падзякай Богу за ягоную мілату. Варта тут жа прачытаць апостолавы словы, калі кажа: «Мы, абразанне, тыя, хто служыць Духам Бога і хваліцца Ісусам Христом, а не на цела кладзе надзею, хоць я маю ўпэўненасць і ў целе. Калі хто іншы думае, што ён упэўнены ў целе, то я, тым болей, абразны ў 8-й дзень, з роду Ізраілевага, племя Веніямінавага, юдэй, народжаны ад юдэяў, паводле закону фарысей. Але тое, што было для мяне набыткам, гэта палічыў марнасцю дзеля Хрыста. І, вядома, я лічу, што ўсё ёсць марнасць і перавышаецца пазнаннем Хрыста Ісуса майго Господа, дзеля якога я ва ўсім пацярпеў страту, і ўсё лічу за смецце, толькі б здабыць Хрыста і быць знойдзены ў ім, маючы не сваю праведнасць, якая ад закону, а якая праз веру ў Хрыста, праведнасць, якая ад Бога на падставе веры. Трэба ж памятаць, што ў смерці Ісуса Хрыста на крыжы два бакі ў гасподніх патрабаванняў сутыкнуліся. З аднаго боку, мы чытаем у Бібліі пра Божы гнеў супроць чалавечага непаслушэнства і грэшнасці. Словы апостола Павла: «Адкрываецца з неба гнев Божы на ўсялякую бязбожнасць і няправеднасць людзей, што заглушаюць праўду няправеднасцю». Гасподні гнеў супроць чалавечай бязбожнасці і няправеднасці дзейнічае аж да сённяшняга часу. Бог аддасць кожнаму паводле ягоных учынкаў, тым, хто вытрываласцю ў добрай справе шукае славы, гонару, нятлення, вечнае жыццё.
Тим же, хто своєкарислівий і не слухається правди, а слухається неправедності, гнев і лютость. Гора і уціск на душу кожного чоловіка, хто чинить лихое, і юдея, по-перше, і Еліна. У іншому місці апостол Павел обіцяє вірникам славную будучиню, хоч тепер треба покутувати за те, що іни вірують у Христа і живуть для Його слави. Поводле Його словов, «Мы сами хвалимся вами у церквах Божих, вашей витривалостью и верою во всіх гонениях и бедах, які ви переносите. И это ж знак справедливого суду Божого, каб ви стали вартими Царства Божого, за якою ви і покутуєте. Бо справедливо у Бога отдать утискам тим, хто вас утискає, а вам, що терпите утиски, отпочинок з нами, коли з'явиться з небесов Господь Ісус з анgelами Йогоної сили у полум'янном огні, отдаючи помсту тим, хто Бога не знає і не слухається добровещання нашого Господа Ісуса Христа. Яни приймуть кару, вічну погибель від обличчя Господнього і від слави Йогоної могутності. Але існує єдиничий одночасно і другий Бог, яким Бог ставится до грешных людей. Это Йогоная любовь и готовность людям даровать грехи и покрывать их Христовой безгрешностью и праведностью. З'явилась Господня ласка, что и выливается на всех, кто навертается до Христа с просьбою дарования грехов, с признанием своей духовной слабости. Сказано, что все люди сгрешили и позбавлены Господней славой. Каб гэты ж статус оправдання атрымаць у Бога, чалавек мусіць прызнацца ў сваёй грэшнасці, ды ўвераваць у Ісуса Христа, прыняўшы Яго за сваё асабістага збаўцу. Апостол Павел растлумачвае гэтую праўду словамі. «Апраўдваецца дарма Ягонай ласкай, праз выкупленне, што ў Ісусе Христе, якога Бог паставіў у ахвяру прымірэння ў Ягонай крыві, праз веру, каб выявіць сваю справедливасць праз дараванне раней учыненых грахоў. Бог паставіў Ісуса Христа ў ахвяру прымірэння паміж сваім гневам супроць грэшнага чалавецтва і сваёй глыбокай любоўю да нас, людзей. Калі мы звяртаемся да Яго з каяннем і веруем у Христа, Бог даруе нашыя грахі ды апраўдвае нас праз Христову праведнасць. Паважаны слухачу, давайте подумаем над гэтай правдой. Бог доказаў свою любоў да нас і справедливасць тым, што апраўдвае кожнага грэшніка, які каецца ў сваёй грэшнасці ды веруе ў Христа, у ягоную ахвярную смерць за ягоныя грахі. Інакш кажучы, Бог прыстасоўвае Христовую праведнасць кожнаму, хто такім чынам навяртаецца да Христа і ідзе ўслед за ім. Ці ж гэта проста не цудоўна, сапраўды цудоўна. І мы можам толькі дзякаваць Богу за ягоную міласць і дабраню. Ніхто з нас не можа хваліцца тым, што дасягнулі Божай праведнасці сваімі стараннямі і добрымі ўчынкамі. Бог дае нам такі статус, і Духам Святым пачынае працаваць у нашых сэрцах, каб нас зменьваць у характары і паводзінах. Але ж гэта ўжо другое пытанне, аб чым будзем далей гаварыць у будучых выпусках. Змяняецца вовек. Ён жамчужныя вароты нам адчыніць у свой час. Ён пакутам на Голгофе уратаваў ад смерці нас. Божая любов безмежна
жемчужные вороты, нам отчините свой час. Ён покутал на Голгофе, вратовал от смерти нас. Скоро скончатся спокусы, развитаемся життем. Раз любовь Христа Иисуса нам отчинять вечный дом. Ён жемчужные вороты, нам отчинить у свой час. Ён покутал на Голгофе, вратовал от смерти нас. Божая любовь судовна, могутнейша всяких рек, нам открылась в Иисусе, не изменяется вовек. Ён жемчужные вороты, нам отчинить у свой час. Ён покутал на Голгофе, вратовал от смерти нас. Ён жемчужные вороты, нам отчинить у свой час. Ён покутал на Голгофе, вратовал от смерти нас. Шановний слухач, щиро дякую за тое, што праслухаў гэты выпуск інтэрнэтнай праграмы «Добрая вестка». Спадзяюся, што пачутае ў праграме было павучальна і падбадзёрыла цябе, ды тым болей паспрыяе твайму духоўнаму росту ў пазнанні Бога і ягонай волі для цябе. Магчыма, у цябе ўзнікла нейкае пытанне, або ты проста хацеў бы, або хацела б выказацца мне пра пачутае ў праграме. Калі так, то шчыра запрашаю напісаць мне электроннай поштай. Я з задавальненнем прачытаю і, калі трэба, адкажу табе. Мой электронны адрес наступны, які я выказваю па-ангельску і ангельскімі літарамі. grepetsky@gmail.com. Асобнымі літарамі GREPETSKI собачка з хвостиком gmail.com. Зычу табе гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і здароўя. Гаворыць Юрка Рапецкі.